Спёкай тыдзень выдаўся. І пагрэцца дазволіў, і халадком дыхнуў, і дажджом сыпануў, а недзе і сняжком пасыпаў, і зноў прыгрэў, карацей не дазволіў сумаваць. Усё як мае быць, усё як у прыказцы. Сакавік часамі снегам сее, а часамі сонцам грэе. А вось якое я яшчэ ведаю. Няма ў сакавіку вады, няма ў красавіку травы. Так што, даражэнькія, на дождж не скардзімся. На сакавік не наракаем. У добрым настроі нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі сустракаем. Прывітанне, я Вольга Сацюк, і мы пачынаем. Ну, традыцыям не змяняем, новых правілаў не прыдумваем. Робім тое, што і належыць рабіць. А менавіта... Ох, пачала за здароўе, а вось завяршыць гэты невялікі, але такі складаны для мяне блог давядзецца па ўсім, відаць, з цяжкасцю на сэрцы. Так, бяру сабе ў рукі, правілы ёсць правілы, і я павінна іх выконваць. Ператвараю сэрца ў камень і абвяшчаю 5 тых, хто па выніках вашага, сябры, галасавання сыходзіць з хіт-параднай дыстанцыі. Віталь, артыст, як не шкада, але бывай. А начаваўшы дзіўны сон відзіў. Будзе табе дзеванька, На Ви-бенд хутка сустрэнемся. ды свякроў ліхая. З барацьбы выбывае гурт «Мілкі». Да пабачэння, Аляксандр Салаўёў. Не адну ён Марусеньку з ума зводзіць. Ой, чыя то не Вымушаны мы і Мілане памахаць ручкай. Чыя то дзяўчына распусціла косы. Так, з гэтай справай разабралася. Рашуча вынішчаю з файла адмоўныя думкі, каб запоўніць яго пазітывам і драйвам. А ўсяго гэтага, скажу я вам, доўга шукаць не трэба. Усё гэта я пераканана, хіт-парадныя новабранцы мне вам і нам усім забяспечаць. Давайте дружна павітаем тых, хто рашуча накіроўваецца да хіт-парадных дзвярэй. Сустракаем і вітаем гасцінна і радасна. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу, та й продам.
проситися, з кіньми треба водитися. Барыня, барыня, сударыня, барыня, расступися, земля мать, пойду барыню гулять. А барыня удава поехала по дрова, зачепилась за пень, простояла целый день. Барыня, сударыня, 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 барыня, сударыня. Камнятые кавалеры, я б стояла до вечери. Камнятые паничи, я б стояла
танцаваў я. Ну вось, да новабранцаў прыгледзеліся, прыслухаліся, фаварытаў, спадзяюся, для сябе абралі. І вось што яшчэ хачу сказаць. Калі жадаеце ўбачыць сваіх любімых выканаўцаў у нашым хіт-парадзе, пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. Усе заяўкі мы разглядаем і па магчымасці стараемся выконваць. Всё. Не ў сэнсе ўсё развітваемся, вядома ж, а ў сэнсе і з другой адказнай работай справілася. Можна пераходзіць да таго, дзеля чаго мы ўсе тут зноў сабраліся. Да агучвання вынікаў вашага тыднёвага галасавання, а калі яшчэ дакладней, да агучвання імёнаў, прозвішчаў, назву гуртоў, якія, на вашу думу, дастойны быць у дзясятцы лепшых. Пачынаем з першага з канца месца. І каго мы тут бачым? Ох, як я люблю сюрпрызы і прыемныя нечаканасці. Вольга Новікова, так, ты знайшла ключы да глядацкіх сэрцаў, зачаравала, прывабіла, слых улагодзіла, вочы запесціла і здолела трапіць у спіс лепшых. На гэтым тыдні Вольга Новікова 10-я. Дзявятая прыступка. На ёй камфортна, утульна і ўжо здаецца, што навечна размясціўся гурт «Аура». Сябры, вось я з вамі цалкам згодная. З тыдня ў тыдзень хочацца чуць добрую песню. Але давайце гурт звыклая месцейка ласкава попросім пакінуць, ды самі сваімі рукамі на больш высокія пазіцыі перанясём. Заслужылі ж! Ну што, дамовіліся? Выдатна. А сёння, нагадаю, «Аура» 9-я.
Так, а што гэта ўжо дачны сезон распачаўся? Здаецца ж, рана яшчэ. Наколькі я ведаю, зараз толькі работы па ператварэнні падаконнікаў у міні-агародзікі распачаліся. Да выездаў на дачныя соткі яшчэ справа не дайшла. Тады адкажыце мне, шаноўныя паклоннікі Валянціны Альшанскай, чым вы былі так занятыя, што такое дапусцілі? Якое такое? Пытаецеся? Ваша, наша Валянціна на гэтым тыдні 8-я. Усяго толькі 8-я. Займаючыся насеннем, калі ласка, не забудьцеся выправіць сітуацыю. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. А я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре. А на третью ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, увойска поехал, я себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. 7-е месца, 7-е. Сюрпрыз, і ён мяне засмучае. Я разумею, што мой смутак мала каго цікавіць, а калі я скажу, што 7-ы Віталь Пракаповіч, чуеце? Віталь Пракаповіч, 7-ы, ага. І вы засмуціліся. Дык вось, каб не быць нам усім засмучонымі, хапайце быка за рогі, ну, у сэнсе галасуйце актыўна, нават агрэсіўна, і у нас за гэта ніякіх карных мер не прадугледжана. А вось спеваку дакладна будзе прыемна. Віталь Пракаповіч, 7-ы. Я перейду річку,
хати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. На лік 3 пераходзім да 6-го радка ў нашым чарце. Раз, два, тры. Оп, перайсці атрымалася паспяхова. Мы малайцы. Такім чынам 6-е месца. Ну і каго мы тут бачым? Не ведаю я для вас, а для мяне дык гэта нечаканасць. Пакарыцель жаночых сэрцаў і мужчынскіх душ Сяргей Славянскі. Усяго толькі 6-й. І што рабіць будзем, паклоннікі? Вядома ж, галасаваць, а Сяргей Славянскі для нас спяваць. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ти, зимка, зимовала, як ти, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіх була, а пронала, всіх була, а пронала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, под сенёшком не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. Пяцёрачка лепшая некалі адзнака ў школе. А мы ж не ў школе. Ды і ў школе зараз на вышэйшы бал 10. Так што пяцёрачка з аднаго боку гэта выдатна, а з другога я і ад больш высокай адзнакі не адмоўлюся. 5-е месца. Вольга Сацюк. Ой, пала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, кивніх на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, я на пойде за
На чужие горлицы не дивись. Дивна сяло, кивмірна яго, я налюбка яго, я налюбить яго, Яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, Яны тебе горлика не схотят, Яны тебе горлика не схотят. Дивна сяло, кивмірна яго, я налюбка яго, я налюбить яго, Яна пойде замуж за яго. Яна любка, Яна пойде замуж за яго. Цікава. Асноўныя рысы характару дзяўчыны па імені Вольга. Моцная воля, інтэлект і вялікая працаздольнасць. Яна ўпарта ідзе да мэты, не зважаючы на праблемы. Для Вольгі небяспечна не даць праявіцца сваім талентам. О, вось яно тлумачэнне і пацвярджэнне маіх думак. Усе Вольгі таленавітыя. Адну Вольгу вы ўжо пачулі, і вось вам яшчэ адзін доказ. Вольга Змуршчык, 4-е месца. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, у тебе батька лихий, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не вае, на веселе гуляе, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, у тебя собаки лихие, ты недобрые такие, сердце мое. А я собакам загоджу, кусок хлеба положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. А я кошкам заходжу, кусок сала положу, а
Трэцяе месца і, адпаведна, бронзавы медаль. А дакладней, 6 бронзавых медалёў і атрымліваюць іх яшчэ зусім не хіт-парадныя старажылы. Гэтыя музыканты нядаўна ўварваліся ў нацыянальны хіт-парад, што тая шаравая маланка ў памяшканні толькі не спальвалі ўсё на сваім шляху, а наадварот, прыцягвалі да сябе ўсё новых і новых прыхільнікаў. І вось вынік. На гэтым тыдні гурт «Фолклор» трэці віншуе. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Хлопцы дарагія, не будьце вы такі, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце. А вось і яна, неразлучная тройца. Як жа без вас, даражэнькія? Без вас ніяк. А тое, што на гэтым тыдні занялі месца, якое доўгі час Вользе Сацюк належала. Ну, што ўжо зробіш, калі так лёс распарадзіўся? Уладкоўвайцеся, адчувайце сябе як на маім месцы. І спявайце, радуйце сваіх гарачых прыхільнікаў. Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў і Максім Осіпаў. Серабро.
драмалася, приснилася молоді милая рука, приснилася молоді милая рука, проснулася молода милая нема, проснулася молода милая нема. Шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня любая лепша за тебе. Есть у меня любая лепша за тебе. Не спалося молоді, не драмалася. Не спалося молоді, не драмалася. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. Кругом жита. 10-е месца Вольга Новікова. Тіня увидим, кого жить, тіня увидим, кого жить. Гурт Аура, 9-й радок. Валентина Ольшанская, 8-е. Что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Віталь Прокопович сёння 7-й. Сяченьку я перейду річку до дівчини на всю ничку. Свети мисяченьку я перейду річку до дівчини на всю ничку. Зима з летом На 6-м месцы Сергей Славянский. Там встречается, лето у зимы питається. Як ти, зимка, зимовала. Ой, пала горлица лебяду. Вольга Сатюк у рейтингу 5-е. Посылала горленька по воду. Див-див на сяло, меня верно люби. Вольга Змуршик, 4-е. Тебе хотите, тебе верно любите. Тебе батька лихий, ты недобрый таки, сердце мое. Ой, течули. 3-е месце гурт Фолклор. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі.
проснулася молода. Серебро у Оксаны Вечер, Кирилла Ермакова и Максима Осипова. Милая рука, проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. І нарэшце першае месца. Па выніках, як ніколі актыўнага глядацкага галасавання, заняць яго я запрашаю Лесю Кодыш і Славу Нагорнага. Віншуем! Ну як вам гэта ўдаецца? Замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала девчинонька тому казаку. Есть у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло солнце за оконца, за зеленый сад. А у тым саде размаўлялі девка и казак. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку. Зашло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у ВКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё. А для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.